Казки наслушна. Як з'явіўся апостраф. Казка. Аўтар Алена Масла. Было гэта даўным-даўно. Можа, толькі сівыя туманы праўду і памятаюць. Спрадвеку ахінаюць яны зямлю сваімі калыханкамі, усія таямніцы ім вядомыя. Захацеўшы, столькі расказаць могуць, што нават бай мех з іх казкамі не тое што панесці, з месца скрануць не зможа. Мы ж з вамі паслухаем толькі адну гісторыю пра тое, як з'явіўся апостраф. Я пачну кудзельку з тумана ў прасці, а вы уважліва слухайце, як вераценца спявае, туманавыя гісторыі пераказваем. Даўным-даўно, як усё на зямлі ўжо было створана, але яшчэ не было названа, у куфэрку, размаляваным дзівоснымі кветкамі, на востраве, згубленым у моры акіяне, жылі словы. Многа-многа іх было, не злічыць. Але куфэрак быў вялізным. Словы шчыльніка туліліся адно да аднаго, вось усе і змяншаліся пад адным вечкам. Але што без справы сядзець? Не цесна, дык сумна. Мусіць жа мы дзеля нечага створаныя, шапталіся між сабой словы і маркоціліся, не ведаючы свайго прызначэння. Аднаго разу пачуў гамонку слоў вецер, а ён, як і туманы, стары за нас з вамі. Стары за дрэвы і траву і, можа, нават за самі зоркі. Хочаце, у зорак запытайцеся, ці праўда гэта? Яны абавязкова пацвердзяць дакладнасць маіх слоў. Якой жа пані не хочацца быць маладзейшай ад каго б то не было? Дык вось вецер, які быў адным са старэйшых на зямлі і таму ўсё ведаў, сказаў словам: «Не ваша гэта доля нудзіцца тут, далёка ад свету, на востраве, згубленым у моры акіяне. Ваша доля па зямлі рассыпацца, усяму на ёй імёны даць. А як жа мы даведаемся, куды ісці?» Занепакоіліся словы. Мы ж нічога, акрамя свайго куфэрка, не бачылі. Не турбуйцеся, сказаў вецер. Спачатку куфэрак адчыню, а пасля падумаем. Як сказаў вецер, так і зрабіў. А словам боязна ў невядомы свет з утульнага куфэрка лезці. Прыціхлі, маўчаць, аж чуюць, раптам пытае нехта. Што рабілі, што робім, што будзем рабіць? О, дружа, цябе мы і чакалі. Радасна загуў вецер, пазнаўшы дзеяслова, адвечнага рупліўца. Хто-хто, а ён ведае, чым слоўцы заняць, бо сам дзеянне слова абазначае. Таму дзеясловам і завецца. Пакуль яго сваякі ў куфэрку нудзіліся, дзеяслоў ужо тупаў па зямлі, працы сабе шукаючы. Што рабілі? У куфэрку без справы марнаваліся. Што зрабілі? Вечка куфэрку адчынілі. А што будзем рабіць, ад цябе, дружа, залежыць. Адказаў тым часам на запытанне дзеяслова і за сябе, і за словы вецер. Глянь, колькі дабра ў куфэрку прападае. Прыладкаваць бы яго, па свеце разнесці. Будзе зроблена, паабяцаў дзеяслоў. Пасля разам з ветрам спакаваў словы ў вялікую торбу. Сеў у човен, пераплыў у мора акіян і пакрочыў па зямлі. Што на сваім шляху не сустрэне, слоўца на тое прымярае. Выбірае, каб дакладна падыходзілі жывой істоце, прадмету ці з'яве. Так вось і стала дрэва дрэвам, рака ракой, гара гарой, пустыня пустыняй, а вы, мае харошыя, хлопчыкамі і дзяўчаткамі. Тупаў дзеяслоў, паў зямлі абышоў і трапіў у тыя мясціны, дзе і сёння ёсць наша з вамі зямля, Беларусь. А тут лясоў багата, кветкамі травы перавітыя, сінь нябесная ў рэчкі і азёры пералітая. Не можа налюбавацца хараством гэтай зямлі дзеяслоў. Самыя пяшчотныя і прыгожыя словы для яе рыхтуе. А на дварэ ноч. Неба зоркамі ўсеяна,
І бачыць дзеяслоў, што адна з іх за ражок маладзіка зачапілася і, адлюстраваўшыся ў расінках на траве, мільённа памножылася. Прыгожа. Не часта такое пабачыш. Стаў дзеяслоў думаць, куды бы гэта багацце прыстроіць. Надумаў і давай шчыраваць. Кропелькі з адлюстраваннем месяца і зоркі збіраць. Ды як завушнічкамі словы імя здабляць. Як сустрэнеце цяпер сябры апостраф у словах, ведайце, гэта і ёсць адбіткі зоркі і месяца, сабраныя дзеясловам і ўплеценыя ў мову. Сталі завушнічкі ў словах звінець крышталём начной расы, пералівацца месяцовым зяннем, клікаць за сабой у нябесную высь да зорак. І без таго прыгожыя сталі словы звонкімі, тужлівымі, як салаўіныя песні, на якіх начная раса замешаная. У пару дзеяслоў парупіўся. Неўзабаве світаць пачало. Летнія ночы, вядома ж, кароткія. Зорка, пацалаваўшы месячык на растанне, пакацілася па небе. І кажуць, што больш так і не сабралася пакалыхацца ў яго на ражку. Дзеяслоў жа крышачку задрамаў на самым досвітку і, абудзіўшыся, далей па зямлі пакрочыў. Да той пары тупаў, пакуль усе слоўцы не прыстроіў як след. А яго падарунак, прыгожую спеўную мову, аздобленую апострафамі, завушнічкамі, мы да гэтай пары маем. Казкі на слушна.